У гэтым відэа пераказ рамана Кузьмы Чорнага «Пошукі будучыні». Твор складаецца з двух частак і ахоплівае перыяд ад Першай сусветнай вайны і да Вялікай Айчыны. Большасць падзей у рамане адбываюцца ў мястэчку Сумлечы. У шырокім сэнсе Сумлечы і яго жыхары гэта і ёсць Беларусь і беларусы. У творы паказаны трагічны лёс беларускага народа, яго памкненні і спадзяванні на лепшую будучыню. Першая частка рамана называецца «Украдзенае маленства». Аўтар гаворыць пра пару свайго юнацтва. Ён піша, што ў час вайны 1914-18 гадоў яны ўсе былі альбо малымі, альбо падлеткамі. Іх бацькі былі на вайне, і дзеці вымушаны былі ўзяць на сябе ўсе справы па гаспадарцы. 10-гадовыя дзяўчынкі жалі жытам, 12-гадовыя хлапчукі аралі, а 15-гадовыя ўжо ўвогуле самі ўсё умелі рабіць і спраўляліся не горш за дарослых. Далей Кузьма Чорны фактычна апісвае прадстаўнікоў свайго пакалення. А нагадаю, пісьменнік нарадзіўся ў 1900 годзе, і калі пачалася Першая сусветная вайна, ён быў фактычна такім жа падлеткам, як і гераіня яго рамана Волешка Нявадавых. У адзін вераснёўскі дзень 14-гадовая Волешка працавала за плугам. Яе бацька Нявада быў на вайне, і ўжо больш за паўгода ад яго не прыходзіла ніводнага ліста. Маці яе даўно памярла, як і малодшая сястра, і дзяўчынка жыла адна. Вось Волешка скончыла работу, асенні дзень завяршаўся, і яна сабралася ісці дадому. Раптам заўважыла, што з захаду рухаюцца 3 чалавечыя постаці і воз канём. Затым двое селі на воз, а трэці пайшоў ззаду. Хіба яна магла падумаць тады, што гэта едзе на старой растрэсенай фурманцы яе лёс, піша Кузьма Чорны. Тым часам фурманка прыпынілася непадалёк ад Волечкі, якая вывозіла на тую ж дарогу свайго каня, і яна ўбачыла, што на возе стаіць труна, на якой сядзеў нейкі чалавек. Гэта быў палонны немец, яго суправаджаў рускі канвойны салдат. Немец быў хворы, і ён не мог ісці. Падвозіў палоннага хлопец гадоў 16, які называў сябе выгнанцам з-пад Вілейкі. Яго разам з хворым бацькам выгналі з роднай хаты. Затым у дарозе бацька памёр, і вось цяпер хлопец вёз яго на возе ў труне. Салдат паабяцаў хлопцу дапамагчы з пахаваннем, і бацьку пахавалі на могілках каля мястэчка Сумлечы. Пасля ўся гэтая кампанія засталася начаваць у Волечкі. На наступны дзень салдат і хлопец, якога звалі Кастусь Лукашевіч, паехалі шукаць лекара для хворага немца. Прывезлі фельчара. Той агледзеў немца і сказаў, што жыць будзе, няма чаго непакоіцца. Волечка ўзрадавалася, таму што баялася, што мёртвы немец ёй хату заваліць. А салдат папрасіў фельчара, каб той напісаў штосьці накшталт дакумента, які пацвярджаў, што салдат не змог у тэрмін даставіць палоннага Густава Шрэдера, бо той быў хворы. Распачалося лячэнне, фельчар даваў немцу нейкія парашкі, а немец запытаўся, дзе гэта ён знаходзіцца. Хацеў напісаць ліст жонцы і сыну ў Германію, калі не адчуняе, каб ведалі, дзе шукаць яго магілу. У гэтым лісце ён развітваўся са сваёй сям'ёй. На наступны дзень ён пакіне гэты свой ліст фельчару, які трохі разумеў па-нямецку і з якім, відавочна, Шрэдеру было лягчэй дамовіцца. Між тым хвароба адступіла, узрадаваны, што пайшоў на папраўку, немец пачаў расказваць пра свайго 10-гадовага сына, якога таксама звалі Густавам. Затым Шрэдер дастаў са сваіх патайных кішэняў некалькі залатых гадзіннікаў, пярсцёнкаў і залаты нацельны крыжык, працягнуў усё гэта Волечцы. Такім чынам, ён хацеў узнагародзіць дзяўчынку за клопат, і, магчыма, ён і сам не чакаў ад сябе такога ўчынку. Адкуль у палоннага немца ўсе гэтыя скарбы, мы даведаемся крыху пазней. Неўзабаве салдаты, палонны немец пакінулі хату Волечкі, ад'ехаў таксама і фельчар, узяўшы з сабой ліст Шрэдера. Кастусь жа шукаў нагоды, каб застацца, таму што, па сутнасці, ён і не ведаў, куды яму далей накіроўвацца. І тут малая гаспадыня Волешка ўспомніла, што жыта ў яе яшчэ не пасеяна, а ўжо восень, і Кастусь з радасцю ўзяўся ёй дапамагчы. Пасля таго, як жыта было пасеяна, яны ўзяліся вазіць дровы на зіму. Вырашылі спілаваць адну хваёвую сухастойну пры дарозе. Дзейнічаць трэба было ўначы, каб ляснік не заўважыў. Задумана ім паспяхова ўдалося ажыццявіць, вось толькі ноч была халодная і Волечка захварэла. Тады Кастусь зноў паехаў за тым самым фельчарам, які, відавочна, умеў добра лячыць, раз хворага немца так хутка на ногі паставіў. Потым, ужо прывёзшы фельчара, Кастусь заўважыў, што той выкарыстоўвае пры лячэнні сваіх пацыентаў значна больш эфектыўныя метады, чым парашкі і мікстуры. Фельчар умеў неяк адразу настроіць на пазітыўны лад чалавека, які змагаецца з хваробай. Вось у Волечкі з парогу ён заўважыў на твары усмешку, падбадзёрыў яе і Кастуся, а потым яшчэ доўга з імі размаўляў.
У гэтай размове фельчар успомніў пра пакінутыя немцам залатыя пярсцёнкі, гадзіннікі і крыжык. Аказалася, што гэтыя каштоўныя рэчы Кастой з волі захоўвалі ў шуфлядзе стала сярод відэльцаў. Фельчар параіў перахаваць і сказаў, што гэта, напэўна, рэчы рускіх афіцэраў. Ён прачытаў той ліст Шрэдара, у якім ён пісаў, што зрабіў усё дзеля будучыні малодшага Густава, усё дзеля таго, каб яны з арандатараў чужой зямлі сталі ўласнікамі маёнтка. Гэта азначала, што Шрэдар, па сутнасці, займаўся марадзёрствам. Ён хадзіў па палях, у перапынках паміж баямі і забіраў каштоўныя рэчы у забітых альбо раненых рускіх афіцэраў. І калі немец трапіў у палон і захварэў, ён ужо не спадзяваўся, што выжыве, таму напісаў гэты развітальны ліст, які хацеў даслаць сваёй сям'і ў Германію. Але потым Шрэдар напісаў другі ліст і перадаў яго рускаму салдату, які яго канваіраваў. І так здарылася, што фельчар зноў сустрэўся з гэтым салдатам і зноў з цікаўнасці парушыў тайну карэспандэнцыі і прачытаў другі ліст Шрэдара. І вось у гэтым лісце Густаў Шрэдар прасіў прабачэння ў свайго сына за тое, што ён аддаў адной дзяўчынцы тое, што належала яму. Гэта быў парыў душы, які здарыўся з ім упершыню ў жыцці, і, напэўна, ён ужо шкадаваў пра гэта. Затым фельчар яшчэ раз паглядзеў на рэчы, пакінутыя немцам волечцы, і заўважыў на адным з гадзіннікаў надпіс «Граф Палівоцкі». Пасля таго, як фельчар пакінуў дом волечкі, дзяўчынка з хлопцам перахавалі гэтыя каштоўныя рэчы ў куфар, а затым уначы кожнаму з іх прысніўся нейкі высокі чалавек у чорнай вопратцы і з заплюшчанымі вачыма. Гэта быў граф Палівоцкі. Волечка паправілася, а Кастусь праз некаторы час паехаў на рынок, дзе прадаў яе старога каня і купіў пеўня. Золата так і ляжала ў куфары. Ад бацькі Волечка па-ранейшаму не атрымлівала лістоў і пачала думаць, што яго ўжо няма ў жывых. Кузьма Чорны піша, што Кастой з Волечкай належалі да таго пакалення, якое не ведала сапраўднага маленства, але наступнае пакаленне, іх дзеці і маладосці мець не будуць. Іх маладосць з'есць чужы прышэлец. Трэба адзначыць, што Кузьма Чорны часта выкарыстоўвае сімвалічны і умоўны вобраз кагосьці злога, хто крадзе шчаслівую будучыню ў яго герою, нават у цэлага народа. Так прайшоў год, потым зноў прыйшла вясна, з-пад сумлеш згінулі паны, адбылася рэвалюцыя. Кастусь навазіў шмат дрэва з панскага лесу, цяпер гэтага ніхто не забараняў, і хутка можна было ўжо будаваць новую хату з гэтага дрэва. З цягам часу Кастусь і Волечка адчулі, што іх лёс стаў адным на дваіх. Далей у рамане згадваецца пра гасцінец, які ішоў на захад ад Сумлеч праз горад Нясвіж. Непадалёк ад дарогі на ўездзе ў сяло Кукавічы стаяла карчма, якая пасля падзелу Беларусі на ўсходнюю і заходнюю апынулася на самай мяжы. І атрымлівалася так, што ступіш крок на захад і ты ў польскай дзяржаве, зробіш крок на ўсход і ты ўжо на савецкай зямлі. І вось гэтым гасцінцам з захаду на ўсход у апошнія дні лістапада 1920 года ішоў нейкі падарожны. Нагавіцы ў яго былі нямецкія, на плячах вопратка цывільная, замест шапкі рэшткі польскай канфедэраткі. Калі карчмар убачыў гэтага падарожнага, то ён пазнаў у ім Няваду, бацьку Волечкі. Нявада вяртаўся з нямецкага палону. Ён уцёк з лагеру яшчэ да таго, як быў заключаны мір з немцамі. Затым ён трапіў у Польшчу, дзе яго некалькі разоў саджалі ў турму. Яго шлях дадому аказаўся доўгім і складаным. Аб усім гэтым Нявада і расказаў карчмару. Соннымі вачыма Нявада аглядаў сцены карчмы і чытаў надпісы. За 6 год вайны і 2 акупацыі нямала людзей прайшло гэтым шляхам. Яны прыпыняліся ў карчме і пакідалі гэтыя надпісы. Сярод іх быў і такі: «Памажы мне, Божа, знайсці дзверы ў маю будучыню» і подпіс «Граф Палівоцкі». Карчмар сказаў, што шмат такіх, як Палівоцкі, прайшлі гэтым шляхам, ратуючыся ад рэвалюцыі. Тады Нявада удакладніў, а хто гэта? І карчмар расказаў, што цяпер Палівоцкі вымушаны служыць палякам дзеля куска хлеба. Яго маёнткі засталіся на бальшавіцкім баку, а мірскі маёнтак ён прагуляў у карты. Падчас вайны Палівоцкі быў ранены, доўга ляжаў, пакуль не адшуняў. Затым ён выпаўз на дарогу і яго падабраў нейкі чалавек у лапцях. Паклікаў лекара і паставіў Палівоцкага на ногі. Калі яму стала лягчэй, Палівоцкі заўважыў, што тыя скарбы, якія былі ў яго кішэнях, залатыя гадзіннікі, пярсцёнкі, некуды зніклі.
У свайго збавіцеля Палевоцкі пражыў год, а затым ён пачуў, што на захад ад той мясцовасці, дзе ён цяпер знаходзіўся, збіраецца польскае войска. Урэшце рэшт Палевоцкі развітаўся са сваім збавіцелем, назваўшы яго хамам і узняўшы на яго рэвальвер. Той у адказ даў па плячах качаргой Палевоцкаму і выгнаў вон з хаты. Палевоцкі пачаў служыць у польскім войску, а пасля таго, як устанавілася мяжа паміж заходняй і ўсходняй Беларусю, Палевоцкі стаў афіцэрам пагранічнага войска. На мінулым тыдні Палевоцкі з нейкім іншым афіцэрам начаваў у гэтай карчме, і менавіта з іх размовы карчмар і даведаўся ўсю гэтую гісторыю. Таксама ён пачуў, што Палевоцкі мае падазрэнне, быццам бы гэта той самы збавіцель яго і абакраў. Ён мае намер вярнуць скрадзенае золата і нават мае план, праўда, не сказаў які. Невада ўсё гэта слухаў і запытаўся, што яны толькі пра маёмасці гаварылі, можа, хто ўспамінаў штосьці такое, ад чаго душы не адарваць. Карчмар толькі усміхнуўся, маўляў, што ты ўсіх па сабе мераеш. А Невада і сапраўды не мог зразумець, як жа гэта так жыць, каб душой не было за што зачапіцца. Яго філасофія жыцця была простай, толькі той сапраўдны чалавек, што калі яго вырвуць з роднага месца, ён усёй душой будзе імкнуцца туды, пакуль не вернецца. Ён гатоў быў шмат і шчыра працаваць, каб у яго родным кутку не было гола і пуста. Невада думаў пра волечку, што з ёй здарылася, пакуль яго не было, што ён знойдзе, калі вернецца дадому, і ён не дачакаўся світанку, рушыў у дарогу. Калі ён нарэшце дайшоў, то убачыў, што хата стаіць новая, на ганак выйшла волечка, доўга глядзела на яго, а затым сказала: «Татачка, галубчык мой». І зноў Кузьма Чорны піша, хтосьці злы украў у яго яе маленства. І Невада востра адчуў горыч ад таго, што ён не бачыў, як расла яго дачка. Пазней уначы, успамінаючы мінулае, ён устаў і вырашыў зазірнуць у куфр. І вось сярод знаёмых сямейных рэчаў ён заўважыў залатыя гадзіннікі, пярсцёнкі, крыжык. І на адным з гадзіннікаў прачытаў граф Палевоцкі, і містычны жах агарнуў яго. У волечкі ён распытаўся пра гэтыя скарбы, і тая расказала дзіўную гісторыю пра палоннага немца Густава Шрэдера. Потым яны ўсе зноў надоўга забыліся пра гэтае золата, бо не было ў іх прывычкі чапляцца за якое б там ні было багацце. Невада быў шчаслівы, ён зноў жыў і працаваў на роднай зямлі. А потым яго волечка нарадзіла дачку, яго унучку Лізу. Прыблізна ў гэты ж самы час у іншай мясцовасці за 100 кіламетраў ад Сумліш з'явіўся нейкі невядомы нікому Сымон Ракуцька. Ён быў чалавекам не першай маладосці, аднак на выгляд цяжка было сказаць, колькі яму год. Ён выбраў самы глухі куток, пабудаваў там дом, у якім і пасяліўся. Мясцовыя жыхары падазравалі, што ў жыцці гэтага Ракуцькі здарылася нешта непрыемнае, магчыма, нават цяжкае. Кожнаму начальніку, з якім яму даводзілася мець справу, ён перш за ўсё паказваў паперку, у якой было напісана, што Сымон Ракуцька быў затрыманы органамі ГПУ, затым вызвалены, і цяпер ён мае права жыць усюды, акрамя пагранічных з Польшчай раёнаў. Сымон Ракуцька усім расказваў, што ён мае сям'ю, жонку, сына Тамаша і дачку Лізавету. І заўпэўніваў усіх, што калі-небудзь яны яго знойдуць і будуць жыць разам з ім. А здарылася ў жыцці Сымона Ракуцькі вось што. У 1915 годзе ён разам з бацькам і 2 сёстрамі ішоў у натоўпе выгнанцаў з захаду на ўсход. І на выхадзе з іх роднага сяла іх абстралялі немцы. Так Сымон страціў бацьку і адну сястру. З другой ён вярнуўся дадому, але іх хаты ўжо не было, сяло спалілі. І тады яны з сястрой пайшлі, куды вочы глядзяць. Натрапілі на нейкую кінутую хату і сталі там жыць. Надышла восень, і аднойчы Ракуцька, які хадзіў босы, вырашыў пашукаць боты там, дзе яны ўжо нікому не патрэбны. Гэта значыць на якім-небудзь поле пасля баёў. Такім чынам Ракуцька і трапіў на Палевоцкага, узяў яго раненага дадому і вылечыў. Як разгортваліся падзеі далей, мы ўжо ведаем. Пра гэта расказваў карчмар Неваду.
Так оказывается, что Ракуцька и стал тем самым избавителем для Палівоцкага. Сястру Сымон выдаў замуж, а сам пабудаваў новую хату. Праз некаторы час з'явілася з выгнання гаспадыня старой хаты, і цяпер у яго была суседка. Жанчына яна была адзінокая, муж загінуў на вайне, дзеці таксама памерлі. Яна была на некалькі гадоў старэйшай за Сымона. Яны жылі побач, часта сустракаліся і праз некаторы час сышліся. Ракуцька ўсё даводзіў да ладу сваю новую хату і марыў пра тое, што ў яго дзяцей будзе шчаслівая будучыня. І у іх нарадзіліся дзеці, сын Тамаша, а пазней і дачка Лізавета. І тут здарыўся падзел Беларусі. Цяпер тая зямля, на якой яны жылі, адыходзіла да Польшчы. Папаўзлі чуткі, быццам бы зноў прыйдуць паны. У Сымона апусціліся рукі. Тут жонка сказала, што хутка у іх будзе трэцяе дзіця. У гэты ж самы час да Ракуцькі з'явіўся зноў Палівоцкі, патрабаваў аддаць яму скрадзенае золата. Вядома ж, Сымон сказаў, што ён нічога не браў. Палівоцкі пакрычаў і разгневаны выйшаў. І яшчэ праз некаторы час Сымону разам з жонкай і дзецьмі давялося перасяліцца ў старую хату, таму што цяпер пры новай уладзе атрымлівалася, што іх новая хата была пабудавана незаконна. Трэцяе дзіця ў іх нарадзілася нежывым. Ракуцька пачаў думаць, як жыць далей. Размаўляў з людзьмі, распытваўся і наслухаўся чутак аб добрым жыцці па той бок мяжы. Яшчэ паўгода ён абдумваў, як перабрацца туды, і вось аднойчы ўначы ён з сям'ёй пакінуў старую гнілую хату. Яшчэ 2 ночы яны дабіраліся да мяжы, потым тыдзень чакалі ў лесе, і ў адну навальнічную ноч яны ўжо гатовы былі перайсці па той бок мяжы, але раптам пачулі, што страляюць. Яны спужаліся і вырашылі вярнуцца назад. Жонка з дзецьмі павінна была ісці наперадзе, а Сымон следам. І вось ён стаяў пад дрэвам ад таго боку, куды ён вёў сваю сям'ю, і глядзеў, як жонка і яго дзеці аддаляюцца, вяртаючыся назад. І ён гатоў быў ужо пайсці следам за імі, але раптам пачуўся крык пагранічніка. А далей Сымон Ракуцька доўга быў пад арыштам, даказваў, што ён не шпіён, затым яго выпусцілі з даведкай, што ён мае права жыць усюды, толькі не ў пагранічных з Польшчай раёнах. Сымон пачаў віць новае гняздо з надзеяй, што калі-небудзь сюды прыедуць і будуць жыць яго дзеці. Ён слаў лісты на адрас той старой хаты, дзе павінна была жыць жонка з дзецьмі, і спадзяваўся, што лёс калі-небудзь прывядзе іх сюды да яго. Гэтае чаканне незаўважна расцягнулася на гады. Глыбокай восенню 1939 года, пасля ўз'яднання заходняй і ўсходняй Беларусі, Сымон Ракуцька выправіўся ў дарогу. І вось ён дайшоў да тых мясцін, з якімі былі звязаны найлепшыя ўспаміны яго маладосці. Яшчэ не дайшоўшы да хаты, ён сустракае маладую дзяўчыну і здагадваецца, што гэта яго дачка. Яна расказвае, што яны з маці знайшлі работу ў панскім маёнтку і выехалі адсюль нядаўна. Яе брат служыў у польскім войску, дзе ён цяпер невядома, і дзяўчына збіраецца пакінуць у суседа ліст для брата, у якім будзе іх новы адрас. Сымон усё гэта выслухаў і не здолеў прызнацца, што ён яе бацька. Правёўшы ноч у двары старой і пустой ужо хаты, Ракуцька накіроўваецца ў дом да суседа. Там ён зноў бачыць сваю дачку і просіць яе прачытаць толькі што напісаны ліст для брата. У гэтым лісце Лізавета ўзгадвае, што іх бацька, як павінен памятаць Тамаш, жыве ў Гомельскай вобласці за Бабруйскам. Значыць, лісты, якія пісаў Сымон, усё ж такі даходзілі. Затым Ракуцька так і не знаходзіць у сябе сілы нічога сказаць, моўчкі выходзіць з хаты, сядае на цягнік і вяртаецца туды, дзе ён столькі год жыў і марыў аб сустрэчы з жонкай, дачкой і сынам. У двары свайго дома ён бачыць, што сядзіць жанчына, яго жонка. А пазней гэтай жа восенню да хаты Сымона Ракуцькі падыходзіць малады чалавек у форме польскага салдата. Гэта быў Тамаш. Другая частка рамана называецца «Вялікае скрыжаванне». Большасць падзей літаральна адбываецца тут на вялікім скрыжаванні дарог. Непадалёк ад Сумліш ішоў вялікі шлях з усходу на захад. І было на гэтым шляху такое месца, дзе крыжаваліся шмат вялікіх і маленькіх дарог. На гэтым скрыжаванні расло вялікае дрэва, старая таполя. Ад яе штогод насявалася вельмі шмат маленькіх дрэўцаў, якія потым скошваліся разам з травой на сенажацях, выкарчоўваліся плугам на палях альбо тапталіся пешаходамі, якія ішлі па абочынах дарог.
Косячы неяк Нявада падлічыў, што адным махам касы ён зразае адразу 10 маленькіх дрэўцаў. Тады ён узяў самыя вялікія і перасадзіў бліжэй да старой таполі. Але назаўтра ён убачыў, што гэтыя дрэўцы былі патаптанымі. Ён узяў і перасадзіў іх у іншае месца. Але і гэтыя былі стаптаныя. Намаганні Нявады былі марнымі. Ён любіў спачываць ля вялізнай таполі і назіраць за падарожнікамі. Аднойчы ён убачыў, як на вялікім скрыжаванні спынілася грузавая машына, і з яе вылезла зусім маладая дзяўчына. Гэта была Лізавета, дачка Сымона Ракуцькі. Яна вучылася ў Беластоку, была студэнткай. Прайшло ўжо 1,5 года пасля ўз'яднання сям'і Сымона Ракуцькі, і цяпер Лізавета вярталася з той старой хаты, дзе прайшло яе маленства, у тую другую хату, якую пабудаваў яе бацька, пакуль жыў адзін за Бабруйскам. Яна толькі што развіталася са сваім бацькам, які затрымаўся, каб завершыць справу з афармленнем дакументаў, таму што ён цяпер зноў станавіўся законным уласнікам той хаты, дзе нарадзіліся яго дзеці. Абставіны пасля аб'яднання заходняй і ўсходняй Беларусі змяніліся, і цяпер у Сымона Ракуцькі былі адразу 2 хаты. Нявада загаварыў з дзяўчынай, і праз некаторы час яна ускрыкнула, паказваючы ўніз перад сабой. У адным з 2 равоў ляжаў малады чалавек, які затым устаў, паглядаючы на Лізавету і Няваду. Здавалася, што ён проста здарожыўся і адпачываў. Зрэшты, пазней, да самага вечара, ён так і не паспрабаваў прыпыніць ні адной машыны, і было незразумела, ці збіраецца ён наогул працягваць сваё падарожжа і куды ён накіроўваецца. Лізавета ж так і не змагла знайсці нікога, хто б яе падвёз у патрэбным ёй накірунку. І калі пачало цямнець, яна пайшла ў Сумлічы, каб пераначаваць у каго-небудзь. Малады чалавек застаўся на скрыжаванні. Калі развіднела, ён убачыў, як з захаду на ўсход па шашы імчалася грузавая машына. У ёй былі ў асноўным жанчыны і дзеці. Машына прыпынілася, выйшаў шафёр і запытаўся у маладога чалавека, ці не праязджала тут машына з дзецьмі нядаўна. Малады чалавек чамусьці схлусіў, сказаў, што прыязджала. Шафёр расказаў, што яны едуць з Брэста, ледзьве вырваліся, і было чуваць, як нейкая жанчына лямантавала ў грузавіку: бяда, няшчасце, вялікае гора. Калі грузавік ад'ехаў, малады чалавек дастаў нейкія паперкі і прыбіў іх да дрэва. Затым ён убачыў Лізавету, якая зноў стаяла ля дарогі і спрабавала прыпыніць машыну. Урэшце яна ўзлезла на адну з тых, што ішлі жанчынамі і дзецьмі. Хутка ў небе з'явіліся самалёты са свастыкай, а потым над Сумлічамі узняўся слуп агню і дыму. Адтуль пабеглі людзі. Затым на шашы з'явіўся Нявада на фурманцы. Ён паспрабаваў вывесці з Сумліч сваю унучку, але, убачыўшы абломкі грузавікоў на дарозе, ён сказаў Лізе бегчы назад. Напэўна, у мястэчку будзе больш бяспечна. Сам Нявада застаўся і пачаў ратаваць дзяцей, якія былі ў гэтых грузавіках і выжылі. І вось, калі ён ужо збіраўся ад'язджаць на возе з дзецьмі, перад ім з'явіўся той самы малады чалавек, з якім ён учора размаўляў на вялікім скрыжаванні. І гэты малады чалавек сказаў, што хутка немцы зоймуць усё. Пра гэта ён прачытаў у паперках на дрэве. І неабходна ўсім казаць, каб сустракалі немцаў як сваіх. Гэты хлопец чамусьці радаваўся. Тады Нявада ўзяў абломак грузавіка і апусціў яго на галаву гэтага маладога чалавека. Лізавета таксама апынулася пад абломкамі аднаго з грузавікоў. Яна ледзьве выпаўзла, потым некаторы час сядзела, прыходзячы ў сябе, і на світанку наступнага дня яна убачыла, як на вялікім скрыжаванні прыпынілася машына, і з яе вылез нейкі чалавек. Гэта быў бацька Лізаветы, але здалёк яна яго не пазнала. Хата, уладальнікам якой афіцыйна толькі што стаў Сымон Ракуцька, была спалена ў першы ж дзень вайны, і цяпер ён накіроўваўся ў сваю другую хату, дзе, як ён спадзяваўся, яго павінны былі чакаць жонка, сын Тамаш і дачка Лізавета. Нявада вярнуўся ў Сумлічы і знайшоў свой дом пустым. Было незразумелым, пры якіх абставінах волю Костусь і яго ўнучка пакідалі хату. На усялякі выпадак, зазірнуўшы ў стары куфар, Нявада заўважыў, што яны не ўзялі з сабой золата Палівоцкага. Тады ён узяў пярсцёнкі, гадзіннікі і крыж і палажыў сабе ў кішэню.
Затым Нявада зайшоў яшчэ ў 10 хат, але яны таксама былі пустымі. На выхадзе з мястэчка ён бачыў аб'явы, пачаў чытаць. Там гаварылася пра то, як павінна паводзіць сябе мясцовае насельніцтва на занятых немцамі тэрыторыях. А ўнізе быў подпіс «Акруговы камісар Густаў Шрэдер». Затым Нявада падышоў да сваёй старой хаты, якая ўжо многа год пуставала, а пазней там з'явілася Воля з унучкай, і яна расказала, што здарылася. Костусь пайшоў разам з іншымі мабілізавацца. Нікога яны не знайшлі, і, вяртаючыся, мужчыны раздабылі недзе кулямёт, каб было смялей. Калі іх пачалі абстрэльваць немцы, яны навялі на іх кулямёт, і тыя прыціхлі. Затым усе вырашылі, што схаваюць кулямёт у хаце Костуся, таму што яна знаходзілася ў глушэйшым месцы. Хтосьці даў наводку, і немцы прыйшлі ў іх хату і забралі кулямёт. Костусю ўдалося ўцячы. Так, потым яны некаторы час і жылі, хаваючыся. Аднойчы Нявада падслухаў размову паліцаяў, і яны сказалі, што Палівоцкі цяпер начальнік вобласці. А ў адзін дзень немцы ездзілі па мястэчку і забіралі ўсіх маладых хлопцаў і дзяўчат, якія трапляліся ім на вочы. Забралі таксама і унучку Нявады. Далей апісваецца сустрэча Сымона Ракуцькі з сынам ля дарогі на месцы, пра якое яны загадзя дамовіліся. Ракуцька ўжо 10 дзён знаходзіўся тут і чакаў сына. Нарэшце Тамаш з'явіўся і расказаў, што ён даведаўся, дзе немцы зрабілі лагер для забраных. У лагеры апынулася жонка Ракуцькі, і цяпер яны думалі, як яе адтуль вызваліць. Дзе Лізавета яны дагэтуль не ведалі. Бацька з сынам раптам прыпынілі размову, таму што пачулі, што прачнуўся незнаёмы малады абарванец, які ім падышоў да Сымона незадоўга да з'яўлення Тамаша і прылёг на траву адпачыць. Але хто ён такі? Пачалі дапытвацца. Аказалася, што гэты малады чалавек, той самы, які атрымаў па галаве жалезам ад Нявады, а звалі яго Люцыян Акаловіч. Ён нарадзіўся і вырас у дробным фальварку непадалёк ад Клецка. У яго бацькі быў маёнтак пад Бабруйскам, які ён вымушаны быў пакінуць, калі польскае войска адыходзіла з усходу Беларусі на захад. І цяпер у яго сям'і марылі аб расшырэнні Польшчы на ўсход, каб вярнуць сваё. Фальварак пад Клецкам яны арандавалі. У сям'і, як прызнаваўся Люцыян, смяяліся са слова Беларусь, таму што лічылі, што ніякай Беларусі няма, ёсць толькі Польшча. І бацька вучыў Люцыяна, што як толькі Германія знішчыць савецкую дзяржаву, Польшча зноў устане. Менавіта таму Люцыян так радаваўся, калі даведаўся, што немцы напалі. Ён падумаў, што вось яна прыйшла, тая будучыня, якой ён так чакаў і да якой рыхтаваўся. А днямі ён даведаўся, што яго бацьку немцы павесілі, а маці спалілі. І цяпер, як прызнаўся Люцыян, ён марыць толькі аб адным, каб адпомсціць Палівоцкаму. Палівоцкі ў свой час быў у змове з нямецкімі агентамі і вербаваў тутэйшую моладзь. І менавіта пры дапамозе Палівоцкага навуку ў шпіёнскай школе ў Германію прайшоў таксама і Люцыян Акаловіч. А дзе цяпер гэты Палівоцкі, запытаўся Сымон Ракуцька. І Люцыян расказаў, што Палівоцкі цяпер у маёнтку, які ён калісьці прайграў у карты. Аднак цяпер на гэты маёнтак прэтэндуе таксама ваенны начальнік акругі. Затым на старонках рамана апісваецца, як у Беларусь прыехала пара пажылых немцаў Густаў і Гертруда. На вакзале ў Баранавічах іх сустрэў сын і павёз у маёнтак на машыне. Непадалёк ад гэтага маёнтка знаходзіўся канцэнтрацыйны лагер, у якім утрымлівалася жонка Ракуцькі і унучка Нявады. У размовах Гертруда вельмі часта папракала мужа памылкай, якую ён здзейсніў калісьці яшчэ падчас Першай вайны. Цяпер жа атрымлівалася, што ў іх быў маёнтак, аб якім яны марылі ўсё жыццё. Праўда, знаходзіўся ён не ў Германіі, а тут, на акупаванай зямлі. Пра старога Няваду некаторы час нічога не было чуваць, між тым ён выправіўся ў сваё доўгае падарожжа. Ён накіроўваўся ў маёнтак Палівоцкага. Прыйшоўшы, сказаў, што ён, Нявада, прынёс тое, што Палівоцкі шукаў праз усё жыццё. Нявада спадзяваўся, што за гэтае золата Палівоцкі дапаможа вызваліць яго унучку Лізу з лагера. І Нявада пачаў даставаць гадзіннікі, пярсцёнкі, крыж. Палівоцкі прамовіў: «Позна ўжо, жыццё пражыта, чорт ведае як».
Затым далажылі, што прыйшоў сын Стафана Акаловіча, просіцца, каб яго упусцілі. Калі увайшоў Люцыян, Нявада хіснуўся ў бок ад жаху. Ён зразумеў, што гэта той самы малады чалавек, якому ён даў жалезам па галаве. Далей падзеі разгортваліся хутка. Акаловіч забіў Палівоцкага і выскачыў праз акно. Нявада не адразу зразумеў, што здарылася, але потым ён таксама скочыў на акно. Ён бег колькі мог, але ззаду пачалі страляць, і яго зваліла куля. Нявада загінуў. Акаловіч ішоў усю ноч, і чым далей ён ішоў, тым ясней разумеў, што здзейсненая помста не прынесла яму палёгкі. Раптам ён натрапіў на нейкага чалавека з вінтоўкай, і той пачаў дапытвацца, адкуль ідзе Акаловіч, хто ён. Люцыян паспрабаваў пераканаць, што ён вяртаецца з аперацыі, што ён свой. Не атрымалася. Чалавек выстраліў, Акаловіч упаў мёртвы. А з Лізаветай, дачкой Сымона Ракуцькі, здарылася вось што. Напрыканцы 3-го тыдня вайны яна падышла да бацькавай хаты і нікога там не знайшла. Павярнула назад. Яна вырашыла вярнуцца ў тую хату, дзе прайшло яе маленства. Яна ішла, міма прайшла калона нямецкіх танкаў. Раптам яна пачула, што штосьці ззаду забразгатала. Павярнулася. Пасярод дарогі стаяў танк. З яго вылез немец, падышоў да Лізаветы, узяў за локаць і павёў за сабой. Загадаў залазіць у танк. Там быў яшчэ адзін немец, які потым вылез. А той, што застаўся, прыцягнуў дзяўчыну да сябе, а Лізавета перагрызла яму шыю. Затым яна ўзяла 3 гранаты, вылезла з танка, адну гранату шпурнула да ног другога немца, а яшчэ 2 кінула пад танк. Тым часам другая Ліза, дачка Волі і Костуся, некалькі дзён ужо была моцна хворай і змагалася з хваробай, лежачы ля лагернай агароджы. У тую ноч, калі яна стала адчуваць сябе лепей, дзяўчына пачула стрэлы і раптам убачыла, што немец, які стаяў па той бок агароджы, упаў. Тут убег Ракуцька з аўтаматам. Сярод людзей, якія з'явіліся, каб ратаваць забраных у лагер, быў таксама і Костусь Лукашевіч. Тамаш прызваў ісці на маёнтак, у якім жылі шрэдэры. Малодшага Густава Шрэдера ў той момант не было. Яго бацькі, ратуючыся ад партызанаў, пабеглі. Праз некаторы час Гертруда не вытрымала шматдзённай дарогі без ежы і адпачынку, і нават паміраючая яна працягвала абвінавачваць Густава ў тым, што ён аддаў золата немаведама каму, і тыя людзі, напэўна, шчасліва пражылі гэтыя дзесяткі год, а вось яны цяпер гінуць. Затым Густаў працягнуў шлях адзін, ратуючыся ад голаду, еў гнілое зерне. Аднойчы убачыў на дрэве павешанага партызана, зняў з трупа боты, усю вопратку перапрануўся. Цяпер ён быў падобны на тутэйшага. Усе сустрэчныя з-за акцэнта прымалі яго за чэха. Доўга цягнулася гэтая вандроўка, якая па сутнасці нават не мела канчатковай мэты. Нарэшце Густаў зноў апынуўся на скрыжаванні дарог пад вялікім дрэвам, і ён убачыў надпіс на дошцы «На Сумлічы». Раптам ён успомніў, што гэтае слово ён пісаў у лісце да жонкі свайго малога сына. І апантаны нейкай думкай Густаў накіраваўся на Сумлічы. Ён увайшоў у хату Нявады, каб запытацца, ці пайшло на карысць гэтай сям'і золата, падоранае ім некалі. Але ён так і не атрымаў адказ. Кастусь, зразумеўшы, хто перад ім, узяў з лавы вінтоўку, затым загадаў немцу выходзіць з хаты ў сад. Потым Кастусь прыцэліўся і стрэліў. Вярнуўшыся ў хату, ён прынёс хворай Лізе 2 яблыкі антонаўкі і прапанаваў пацілкавацца. Раман «Пошукі будучыні» Кузьма Чорны напісаў у ваенны час у 1943-44 годах. Твор з аднаго боку складаны, а з другога тут ёсць нават нейкая дэтэктыўная інтрыга, якая пастаянна падтрымлівае цікавасць да далейшага развіцця падзей. І галоўнае тут, канешне, сацыяльна-філасофскі змест. Нялёгкімі аказаліся пошукі будучыні для кожнага з герояў рамана, а ў глобальным сэнсе пошукі будучыні для Беларусі і беларусаў, напэўна, працягваюцца і дагэтуль. Не забывайце падпісвацца на канал, ставіць падабайкі, пакідаць каментарыі, і тады пра змест найбольш цікавых твораў беларускай літаратуры зможа даведацца яшчэ больш карыстальнікаў Ютуба.